Што чакае беларускіх пенсіянераў? Якая бяда адбылася на Магілёўшчыне, а таксама ад чаго пакутае Лукашенка і каго са сваіх апальных паплечнікаў ён выпусціў з турмы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка памілаваў свайго апальнага ахоўніка. Гаворка ідзе пра сумна вядомага Андрэя Уцюрына. Калісьці той быў адным з самых адданых лукашэнкаўскіх гвардзейцаў. Ён пайшоў у службы бяспекі прэзідэнта ў 95-м годзе і даслужыўся да пасады начальніка ў гэтым ведамстве. Уцюрын кіраваў службай бяспекі з 2007 па 2014 год, а пасля пайшоў яшчэ вышэй і стаў намеснікам дзяржсакратара Рады бяспекі. Але ж скончылася гэтая бліскучая кар'ера гучнай крымінальнай справай. Уцюрына затрымалі ўвесну 19-го года у момант атрымання хабару ад расійскага бізнэсоўца. Былы ахоўнік Лукашэнкі набраў амаль 200 тысяч даляраў за лабіраванне інтарэсаў пры пастаўцы тэлекамунікацыйнага абсталявання для сілавых структур, у прыватнасці для турмы нумар 8 у Жодзіне. Пазней сам Лукашенка паведаміў, што Уцюрын трапіў пад прыцэл сілавікоў, калі яшчэ ўзначальваў службу аховы. Затым быў паказальны суд і такі ж паказальна жорсткі вырак. Уцюрыну далі 12 гадоў узмоцненага рэжыму і пазбавілі яго звання палкоўніка. Вось толькі адсядзеў апальны ахоўнік толькі 5 гадоў і некалькі месяцаў, то бок менш за палову ад прысуджанага. Дарэчы, чуткі пра яго хуткі выхад з'явіліся яшчэ год таму, калі стала вядома, што з катэджа Уцюрына ў Драздах знялі арышт і выставілі дом на продаж. Цікава, што калі былы вязень прадаць той катэдж, то адразу стане даляравым мільянерам. За дом ён хоча атрымаць 1 мільён 300 тысяч даляраў. Неблагая сума, каб пачаць новае жыццё. Дарэчы, пра памілаваных. Цяпер спецслужбы Беларусі вярбуюць былых палітвязняў, якіх выпускаюць на волю праз памілаванне Лукашэнкі. Супрацоўнікі КДБ патрабуюць ад вызваленых падпісаць шэраг папер і пагадзіцца на здымку ў прапагандысцкіх відэароліках. Акрамя таго, людзям забараняюць выезд з Беларусі і патрабуюць супрацоўніцтва ў агентурнай дзейнасці супраць апазіцыі. І план у спецслужбаў вельмі просты. Яны хочуць, каб завербаваныя людзі звярталіся пад іх кантролем ва ўсе магчымыя фонды і структуры дэмакратычных сіл і пасля злівалі любую інфармацыю, якая дапамагала б знішчыць каналы падтрымкі рэпрэсаваным альбо нанесці іншую шкоду апазіцыйным структурам. Па словах праваабаронцаў, часцяком гэта звязана з устаноўкай на гаджеты памілаваных спецыяльнага праграмнага забяспечання, якое дазваляе сілавікам весці агентурную дзейнасць літаральна ў рэжыме онлайн. У выпадку адмовы КДБшнікі пагражаюць людзям новымі пераследамі і ціскам на сям'ю. Загадкавая трагедыя адбылася на Магілёўшчыне. У каледжы аграгарадка Буйнічы раптоўна памёр 17-гадовы студэнт. Увечары хлопец сазваніўся з мамай, а на наступны дзень яго знайшлі ў сваім пакоі нежывым. Па інфармацыі партала «Зеркала», ўжо на наступны дзень родныя хлопца прыехалі ў інтэрнат. Яны ўбачылі, што рэчы іх сына раскіданыя па пакоі, прычым сёе-тое з іх знікла. Але ці ёсць у трагедыі нейкі крымінал, пакуль незразумела. Дакладнай прычыны, па якой 17-гадовы падлетак нечакана памёр, сваякам не паведамілі. У пасведчанні аб смерці паказаны код R99, іншыя недакладна пазначаныя і неўдакладненыя прычыны смерці. Вядома, што па факце здарэння следчымі цяпер праводзіцца праверка. Пакуты і гарантыі Лукашэнкі. Сёння ён займаўся продажам беларускіх тавараў чарговаму расійскаму губернатару, на гэты раз з Якутіі. Сферы взаимных интересов у нас могут быть очень разнообразные. А сегодня они еще и продиктованы определенным давлением на нас с вами. Я имею в виду западные фашистские санкции. Как я говорю каждому российскому губернатору, если что-то попало под запрет, покупайте белорусское. Мы, наверное, на много процентов сможем заместить вам западные товары. Дарэчы, заўважна, як апошнім часам змянілася рыторыка Лукашэнкі. Ён ужо не харахорыцца, як раней не хваліцца, што санкцыі не працуюць. Цяпер ён згадвае пра санкцыі выключна негатыўна і прызнае іх вялікай для сябе бядой. І улічваючы важнасць расійскага рынку ў такіх абставінах, Лукашенка гатовы на ўсё, толькі каб прадаць хоць нешта яшчэ ў любы з рэгіёнаў свайго суседа. Все, о чем мы сегодня договоримся, я вам гарантирую, что это будет выполнено точно и в срок по всем направлениям.
Сям'ю беларусаў пасадзілі на дзікія тэрміны за здраду дзяржаве. Гаворка ідзе пра Дмітрыя і Аксану Малочка з Баранавічаў. Сужэнцаў затрымалі яшчэ ў лістападзе 23-го года і спачатку пасадзілі на суткі. Пасля на іх завялі крымінальныя справы і перавялі ў брэсцкае СІЗА. Праўда, што такога зрабілі Дмітрый і Аксана, незразумела. У соцсетках жанчыны нейкай палітычнай актыўнасці ўвогуле няма, а яе мужа адзін раз затрымлівалі на пратэстах. Таксама ён рэпосціў незалежнае медыа, але нічога такога, што цягнула б на сур'ёзнае злачынства, няма. Прапаганда і сілавікі пра дэталі справы таксама маўчаць, але ў выніку абаіх прызналі вінаватымі ў здрадзе дзяржаве і далі вельмі суворыя тэрміны. Дмітрый Малочка атрымаў 12 гадоў калоніі, а яго жонка Аксана – 8. Знайшліся новыя неверагодныя фота Беларусі 120-гадовай даўніны. Здымкі рабіў этнограф Вячаслаў Костка ў самым пачатку 20-го стагоддзя. Вось так, напрыклад, выглядаў базар на Магілёўшчыне, а вось так апраналіся вясковыя дзеці пад горкамі. Звярніце ўвагу, што боты ёсць толькі ў аднаго. Яго сябры зімою хадзілі ў лапцях. А вось тут бачны красны кут з абразамі ў сельскай хаце на Гомельшчыне. На гэтым здымку бачныя строі, у якіх хадзілі замужнія жанчыны Магілёўшчыны. А тут стаяць прадаўцы лыка для лапцей са сваім таварам. А вось на гэтым фота сядзіць сляпы жабрак з колавай лірай. Гэта такі народны музычны інструмент, гук у якім здабываюць вярчэннем рукояткі, далучанай да кола. А вось так выглядалі беларускія калядоўшчыкі зімою 1904 года. Трагікамедыя ў Віцебску. Туды пераехала ураджэнка Балгарыі з вельмі незвычайным імём – Петя Граматикова. Прычым жанчына не проста пераехала, яна нават папрасіла ў Беларусі прытулак. І пра яе здымалі прапагандысцкія сюжэты беларускія дзяржаўныя тэлеканалы. Вядома, што жанчына родам з Балгарыі, але жыла на Кіпры. Пасля яна вырашыла радыкальна змяніць жыццё, бо, цытата сюжэта БТ, ёй не падабалася палітыка заходняй Еўропы. У чым канкрэтна прэтэнзіі невядома, але ж па соцсетках жанчыны бачна, што яна захапляецца псеўданавуковымі тэорыямі, эзотэрыкай і не верыць, напрыклад, у вакцынацыю. Праўда, па выніку падобна, што і палітыка лукашэнкаўскіх чыноўнікаў спадарыні Граматикавай таксама не вельмі зайшла. І зараз яна, як аказалася, ідзе судзіцца ўжо з беларускімі дзяржорганамі. 17 кастрычніка гэтага года ў судзе цэнтральнага раёна Мінска будзе разглядацца пазоў Пеці Граматикавай. Прадмет спрэчкі невядомы, але ў раскладзе судоў указана наступнае, цытата: «Справа па скаргах на дзеянні дзяржорганаў і іншых юрыдычных асоб, якія ушчамляюць правы». Што рабіць, калі не можаш пражыць на пенсію? Падаць у суд на сваіх дзяцей. Гэтая гісторыя здарылася жыхаром Дрыбінскага раёна. Мужчына мае інваліднасць і яму патрабуецца пастаянны дагляд. Таму мужчыну змясцілі ў аддзяленне кругласуткавага знаходжання ў мясцовы цэнтр сацабслугоўвання, але ён знаходзіўся там на ўмовах аплаты, і пенсіі на гэтую аплату не хапала. Прычым у мужчыны ёсць 2 дарослыя дачкі, але яны бацьку ніяк не дапамагалі. Тады пракуратура падала пазоў у суд на гэтых жанчын, каб спагнаць з іх аліменты на ўтрыманне пажылога бацькі. Аказалася, што так можна. І цяпер суд абавязаў дачок штомесяц плаціць. Праўда, сума зусім невялікая. Кожная жанчын мусіць аддаваць усяго толькі 36 рублёў. Ну і ў працяг тэмы пра пенсіі. Нагадаем, што з 1 студзеня 25 года ў Беларусі ўвядуць яшчэ некалькі пенсійных змен. Так, напрыклад, зноў падвысіць мінімальны страхавы стаж. Ён неабходны для атрымання працоўнай пенсіі. У гэты стаж уваходзіць толькі той час, калі вы працавалі і працадаўца плаціў за вас страхавыя ўзносы ў фонд сацыяльнай абароны. Цяпер мінімальны страхавы стаж складае 19 гадоў і 6 месяцаў, а з 1 студзеня 25 года ён вырасце на паўгода, да 20 гадоў. Такім чынам, частка беларусаў трапіць у так званую пенсійную пастку, бо іх стажу тупа не хопіць, і людзі будуць пастаўленыя перад даволі непрыемным выбарам. Варыянтаў тут 2: альбо не выходзіць на пенсію і дапрацаваць патрэбны тэрмін, альбо станавіцца пенсіянерам, але ж атрымліваць не працоўную пенсію, а сацыяльную. На сёння гэта 209 рублёў. Трагедыя адбылася ў Барысаўскім раёне. Там загінула 19гадовая матацыклістка. Паводле папярэдніх звестак яна не справілася з кіраваннем і стукнулася галавой у маташлеме. Як мяркуюць у ДАІ, матацыклістка неправільна выбрала бяспечную хуткасць руху, што і прывяло да бяды. Мяняюцца правілы праезда ў маршрутках. Цяпер у іх можна будзе разлічыцца банкаўскай карткай. Беларускія чыноўнікі выпусцілі новую пастанову, згодна з якой усіх маршрутчыкаў абавяжуць мець плацёжныя тэрміналы. Але адбудзецца гэта не адразу. На падрыхтоўку перавозчыкаў ёсць больш за год, бо пастанова пачне дзейнічаць аж з 2 лістапада 2025 года.
Беларуска шукала каханне, а ў выніку знайшла праблемы. Жыхарка Гродна пазнаёмілася ў інтэрнэце з мужчынам, які прадставіўся амерыканскім вайскоўцам. Ён расказаў, што даўно разведзены і цяпер служыць у афрыканскім Йемене. Перапіска ішла ажно 4 месяцы, і ў выніку суразмоўца папрасіў жанчыну стаць яго нявестай, а затым пачаўся экшн. Спачатку беларуска атрымала паведамленне, што яе кавалера затрымалі і за яго трэба ўнесці вялікі залог. Затым, што яе каханы трапіў у бальніцу і не мае грошай на лячэнне. Беларуска поверила і перавяла кавалеру 90 000 беларускіх рублёў, пасля чаго ён тут жа знік. Калі жанчына зразумела, што яе падманулі, яна пайшла ў беларускую міліцыю. Там завялі крымінальную справу, але ж вярнуць грошы ўжо наўрад ці атрымаецца. Футбаліст Нёмана у парыве гневу праламіў надпіс «80 гадоў вызвалення ад нямецкіх захопнікаў». Незвычайны выпадак адбыўся падчас матча чэмпіянату Беларусі па футболе паміж гродзенскім Нёманам і Славіяй з Мазыра. Форвард гарадзенцаў Ягор Зубовіч быў настолькі уз'юшаны сваёй заменай, што пакідаючы поле стукнуў нагой па банеры і праламаў у ім вялізную дзірку. Матч скончыўся мінімальнай перамогай Нёмана, а затым у садсетках клуба з'явілася відэа выбачэння Зубовича. Я искренне прошу прощения у всех, кого мог обидеть этот мой поступок. Обязуюсь восстановить этот баннер и поставить новый. Еще раз искренне прошу прощения. Всем добра. Незвычайныя гомельскія інавацыі. Як заўважыла выданне «Флагшток», цяпер у абласным цэнтры зрабілі вось такую штуку. Сігналы светлафора дублююцца проста на дарозе перад пешаходным пераходам. Прычым гэта ўжо не першае падобнае вынаходніцтва. Раней у Гомелі ўжо з'явіліся некалькі рашэнняў, якія не маюць у Беларусі аналагаў. Напрыклад, гэта слупкі «Стой, ідзі» на Пралетарскай і чырвона-зялёная падсветка тратуара на вуліцы Курчатава. Але характэрна, што апошняя інавацыя не працуе ўжо больш за год па трагікамічнай прычыне, бо прадпрыемства гомельскага аблвыканкама, якое займаецца абслугоўваннем новаўвядзенняў, проста не мае сродкаў на іх рамонт. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.